Високосним годам і ставки високі, хоч уваги на тое ніхто не звертає. Популяція діток блакитнооких так нагадує виглядом герду і кая. А ікара няма, небо стогне ад дронов, і здається яны не збираються в вирай. Повилазили княства у друиди со схронов, ходять тут по полях, перамірваюць нівы. Найтанчэншыя душы тут не вытрымліваюць, то ўпадаюць у нервы, то крышыць свядомасць. Ужо хутка чацвёрты вымер адкрыецца, і тады можна будзе вярнуцца дадому. Не тудой всё, не гэтак, не ў час, не так. Все інтымныя мроі вылазяць бокам. Патаемная мэта, які быў твой знак няўмольных свяцілаў чацвёртага року. Невядома ці будзе яшчэ месца і час, колькі яшчэ пратрывае тут бабіна лета. Усё, мае мілае, залежыць ад нас, не датычна таго, ці з нас выжыве нехта.